Вітаю спадарства, у эфіры «Аб'ектыў», з вами Юлія Лабанова. Распачынаем агляд навінаў гэтыя суботы і сёння ў выданні. Усебеларускі народны сход Лукашэнкі за кошт народа. Все понимают, что он нелегитимный, созывать какой-то нелегитимный орган. Август все показал, поэтому дальнейшее это военная хунта, которая захватила власть. Да яго альтэрнатыва. Чый Тадеуш Касцюшка. Беларускі народ лічыць Тадеуша Касцюшку сваім нацыянальным героем. Ледзь не сібірскія маразы ідуць у Беларусь. Супер. Зима отличная. Але як пры гэтым не змерзнуць? Для прызначаных дэлегатаў Усебеларускага народнага сходу рыхтуюць падарункі і забаўляльную праграму. Тым часам на альтэрнатыўнай онлайн-платформе «Сход» распачаўся этап галасавання, дзе беларусы могуць па-сапраўднаму абраць свайго прадстаўніка. Алесь Баразенка падрабязней. За першы дзень галасавання на онлайн-платформе «Сход» свой голас за кандыдатаў аддалі больш за 2500 беларусаў. Сваё жаданне стацца народнымі прадстаўнікамі на гэты момант выказалі 195 чалавек, якія вылучыліся ў 157 акругах. Гэта пляцоўка, якая дасць магчымасць значна пашырыць аўдыторыю, распаўсюджання здаровых, прагматычных падыходаў да таго, як нам будаваць сваю рэвалюцыю. А можа быць і нейкія захады наконт таго, а што потым. Онлайн-платформа «Сход» паўстала як рэакцыя на рыхтаванне праўладнага усебеларускага народнага сходу. Яго дэлегаты традыцыйна прызначаюцца паводле прынцыпу лаяльнасці да Александра Лукашэнкі. Сваё стаўленне да праўладнай сустрэчы напярэдадні выказала Святлана Тихановская. 2700 человек на ВНС – это только чиновники и идеологи. Отобранная публика, которая не скажет ему «уходи». Он не может выступить перед реальными людьми. Он ни разу не делал этого с той самой поездки на МЗКТ 17 августа. Абраную публіку маюць размесціць не ў самых танных менскіх гатэлях. Паводле інфармацыі парталу «Тутбай», для дэлегатаў зарэзерваваныя гатэлі «Беларусь», «Менск», «Вікторыя», гасцільні «Юбілейная» ды «Планета». Не застануцца чыноўнікі і бескультурныя праграмы ў выглядзе канцэрту ў палацы спорту, а таксама без падарункаў і пачастунку. Усё за грошы падаткаплатнікаў. По мне это цирк, потому что все понимают, что он нелегитимный, созывать какой-то нелегитимный орган. Август все показал, поэтому дальнейшее это военная хунта, которая захватила власть. Вот и все. Это не представляет народ, этот сход. Я не знаю, даже по новостям только белорусским смотрю, там говорят, даже не интересуюсь этим, что там, кто будет собираться, когда собираться и что они там будут решать. Отрицательно ставлюсь к этому. Это просто еще одно представление цирка, все. А кто там будет? Якія зверху назначенные люди, якія вырашаць тое, что треба. Для большинства людей, не буду говорить, сколько процентов, оно не имеет никакого значения. Оно потешит эго одного человека. Асноўным днём праўладнай сустрэчы станецца 11 лютага. Тады ж запланаваны і выступ Александра Лукашэнкі. Ужо раніцу 12 лютага беларускія чыноўнікі і ідэолагі пачнуць раз'язджацца па асноўных месцах працы. Галасаванне на онлайн-платформе «Сход» працягнецца да 13 лютага. Абраць свайго народнага прадстаўніка можна праз Тэлеграм або Вайбер. Алесь Баразенка, Белсат. Нацыянальная лідарка Беларусі Святлана Тихановская і новапрызначаная амбасадарка США Джулі Фішер разам усклалі кветкі ў месцы пахавання Кастуся Каліноўскага на могілках Росы ў Вільні. Акцыя палітычных дзеячак прымеркаваная да міжнароднага дня салідарнасці з Беларуссю, што адбудзецца заўтра. На знак падтрымання падзеі таксама адмысловы падкаст запісала і Ангела Меркель. Зрабілі заявы дзяржаўны дэпартамент США ды Міністэрства замежных справаў Чэхіі. Беларусы замежа зладзілі канферэнцыю з удзелам дэмакратычных лідараў і міжнародных палітыкаў. Сачыць за ёю можна онлайн.
Гэты тыдзень мы адзначаем тыдзень герояў. Гэта дзень нараджэння Каліноўскага, гэта дзень нараджэння Касцюшкі, гэта гадавіна паўстання 1863 году. І вельмі сімвалічна, што і амбасадарка, і лідарка беларускага народу разам адзначылі герояў. Але цяперашнія героі гэта тыя, хто ў турмах. Цяперашнія героі Беларусі гэта тыя, хто змагаюцца за свабоду, выходзяць на дваровыя маршы. Сёння і новыя народныя амбасады адчыняюцца ў новых краінах. І будзе прэзентацыя таго, што зрабіла вельмі вялікае кола людзей у беларусах замежжа, прэзентацыя іхных праектаў і сустрэча палітыкаў топ-узроўню. І мы ўсе спадзяемся, што вынікам сённяшняй онлайн-канферэнцыі будуць канкрэтныя крокі, якія свет можа зрабіць, каб дапамагчы Беларусі. Весь мир сегодня и завтра устраивает огромное количество акций, маршей, демонстраций, культурных акций, марафоны спортивные идут по всему миру в помощь Беларуси. Весь мир смотрит на белорусов с восхищением. Вызначыць 7 лютага міжнародным днём салідарнасці з нашай краінай прапанавала Святлана Ціханаўская. Ён прымеркаваны да паўгоддзя пратэстаў пасля абвяшчэння вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Заўтра ў розных краінах свету адбудуцца акцыі на знак падтрымання беларускага народу. Удзельнікаў кампаніі Святлана Ціханаўская заклікала змяшчаць фотаздымкі ў сацыяльных сетках з хэштэгам «Stand with Belarus». Пераслед за распаўсюд інфармацыі працягваецца. Стала вядома пра затрыманне і збіццё супрацоўнікамі губазік адміністратара чату «Хата Белсату» Алексея Пахілкі. На некаторы час міліцыянты атрымалі кантроль над чатам, паспеўшы выдаліць некалькі тысяч яго карыстальнікаў. Цяпер кантроль над чатам адноўлены. Напярэдадні ў Магілёве затрымлівалі незалежных журналістаў Аліну Скрабунову і Александра Сідарыўскага. Некалькі гадзінаў журналістаў пратрымалі ў пастарунку, а пасля ператрусу у іх канфіскавалі ўсю тэхніку, нават штатывы для камераў. У ўторак 9 лютага о 10 гадзіне раніцы ў судзе Фрунзенскага раёну сталіцы пачнецца суд над журналісткамі Белсату Кацярынай Андрэевай і Дар'яй Чульцовай. Бежит такой за мной, типа, здравствуйте. Беларусы працягваюць выходзіць на акцыі пратэсту. Сёння ланцугі салідарнасці падбіл чырвона-белымі сцягамі. Можна было назіраць у розных раёнах Менску, у тым ліку ў самым цэнтры. Адну з сённяшніх ранішніх акцыяў пратэсту нашыя журналісты знялі ў Бараўлянах. Верим! Можем! Переможем! Верим! Можем! Переможем! Ці нацыянальны герой Беларусі Тадзеуш Касцюшка. У 275-ю гадавіну з дня народзінаў вакол асобы Касцюшкі ўзнікла вострая дыскусія. Нацыянальны гістарычны музей назваў яго нацыянальным героем Беларусі. Амбасада ж Расіі заявіла, што гэта гістарычнае невуцтва. Хто ў гэтай сітуацыі мае рацыю, разбіраўся Ігор Станкевіч. Назваць Касцюшку беларускім нацыянальным героем, распісацца ў сваім гістарычным невуцтве. Так расійская амбасада ў Менску адрэагавала на пост нацыянальнага гістарычнага музея ў інстаграме. Установа назвала Тадзеуша Касцюшку нацыянальным героем Беларусі. Расейцы нагадалі, што Касцюшка заклікаў, цытата, «вучыць русінаў польскай мове». Да дыскусіі далучылася беларускае міністэрства замежных справаў. Беларусь, беларускі народ для сябе сваіх герояў, у тым ліку гістарычных, вызначыў і зрабіў гэта карэктна, не ўмешваючыся ў справы іншых і не залазячы на чужую тэрыторыю. Касцюшка не мог лічыць сябе беларусам, аднак гэта не змяншае ягоных заслугаў перад Беларуссю, упэўнены гісторык Алесь Радзюк.
Вядома, што Касцюшка не мог лічыць сябе беларусам, бо беларусы ў той час не сфарміраваліся. Але вядома, што Касцюшка нарадзіўся на Беларусі, вядома, што Касцюшка ваяваў на тэрыторыі Беларусі. Тадеуш Касцюшка нарадзіўся ва ўрочышчы Мерачоўшчына, што на Берасцейшчыне. У 1794 годзе пасля акупацыі Рэчы Паспалітай Расіяй, Прусіяй ды Аўстра-Венгрыяй ён узначаліў вызваленчае паўстанне. І хоць паўстанне пацярпела паразу, а сам Касцюшка трапіў у расійскі палон, бальшыня апытаных жыхароў Менску лічыць яго нацыянальным героем Беларусі. Костюшка, да, знаю, мы учили по истории в школе. Вот. А вот национальный ли герой, я затрудняюсь ответить. Кто такой Тадеуш Костюшка? Это национальный герой, герой Америки. И его достижения, о которых неправомерно забыли, но я считаю, что этот человек заслуживает дань уважения. Конечно, герой, кто же еще? Конечно. Да, конечно. Что это национальный герой. Но он свою жизнь отдал за, в общем-то, за свою родину. Конечно, герой. Да, поддерживал, даже, может, возглавил национально-освободительное движение нашей страны. Ну, также прославился в Америке. То есть, ну, известная личность. Журналіст Глеб Лабадзенко ўзгадвае, з якім імпэтам 2 гады назад беларусы талакою збіралі грошы на першы ў Беларусі помнік Тадеушу Касцюшку. Гэтыя грошы былі сабраны даволі хутка, літаральна за некалькі месяцаў. Агулам гэта сума перакрочыла $15 000. І вельмі важна, што каля 700 чалавек паўдзельнічалі ў гэтым зборы. Гэта значыць не проста некалькі вялікіх ахіраванняў па 5, па 10, па 20 рублёў, што сапраўды паказвае, што беларускі народ лічыць Тадеуша Касцюшку сваім нацыянальным героем. Памёр Тадеуш Касцюшка далёка ад радзімы. Аднак ягоны лёс і сёння натхняе беларусаў на барацьбу за незалежнасць. Ігор Станкевич, Белсат. 2021 год вырашыў нагадаць беларусам, як павінна выглядаць сапраўдная зіма. Гурбы снегу і моцныя маразы. Паводле сіноптыкаў, менавіта маразамі адзначацца бліжэйшыя дні. Белгідрамет абяцае да мінус 28 градусаў. Як беларусы сустракаюць такое надвор'е, як ратуюцца ад моцных халадоў, высвятляла Надзея Бельская. У Беларусі вяртаюцца маразы, як абяцаюць сіноптыкі. Заўтра ў некаторых рэгіёнах чакаюць да 28 градусаў ніжэй за нуль. У Віцебску, напрыклад, ужо сёння 15 градусаў марозу. Уначы абяцаюць да 20. Свежо, хорошо. На эвакуаторе так замечательно работать. Все замерзают. Супер, супер. Зима отличная. Привыкли, что как в Европе 2 градуса тепла, 3 градуса. А это нормальная зима для нас. Что такого? Ничего страшного. Відаць, па маразах беларусы насамрэч засумавалі, але як пры гэткіх маразах не пераахалодзіцца і не захварэць. Па пагодзе апранаюся. І ўсё, што ёсць у прыродзе, гэта добра. Гэта патрэбна для нашай прыроды. Спорт. Бегаю. Занимаюсь спортом больше. Теплее одеваюсь и все. Хожу быстро. Пры скарачэнні цягліц арганізм атрымоўвае вялікую колькасць энергіі, таму спорт на вуліцы ці проста нейкая актыўнасць ці добры спосаб не змерзнуць, распавядае лекар Артём Янковскі. Большие теплопотери идут через голову. Голова и стопы. Соответственно, это надо обязательно носить головные уборы, теплую обувь. Вот. Я уже в предыдущем вопросе немножко отметил, это фактор алкогольного опьянения. Ни в коем случае на холоде нежелательно употреблять алкоголь, вот, потому что он способствует скорейшему охлаждению организма. Вот. Ну а если слишком много употреблять алкоголь, то можно получить общее переохлаждение. Алкаголь спрыяе хуткаму астуджэнню арганізму, імавернасць перастудзіцца павялічваецца з ужытымі міліграмамі. Лепш гарбата, кава або іншыя гарачыя безалкагольныя напоі, кажа Артём Янковскі, і нагадвае пра асноўныя прыкметы абмаражэння. Калі канцавіны пабялелі ці пасінелі, калі вы не чуеце рук або ног, не можаце імі свабодна вырушыць, наадварот, варта ахінуць іх нечым сухім і цёплым і неадкладна звярнуцца да лекара. Надзея Бельская, Белсат. На нарадзе ў Лукашэнкі прыдумалі новы бізнес. Сергей Ромас не пагадзіўся паехаць амбасадарам у амерыканку, а Пуціну паў без прытомнасці. Усё гэта глядзіце ў новым выданні гумарыстычнай праграмы «Вечаровы шпіль» ужо праз імгненне. У аб'ектыве ж гэта была ўся інфармацыя. За актуальнымі навінамі сачыце таксама ў тэлеграм-канале «Белсат». Добрага вечара і да сустрэчаў.